Фёдор Клімчук лічыў, што дыялект не скажоная літаратурная мова, як лічаць некаторыя, а паўнавартасная самабытная мікрамова, якая можа многае расказаць аб яе носьбітах. За сваё жыццё мовазнаўца запісаў гаворкі сотняў населеных пунктаў Брэшчыны, каб захаваць дыялекты свайго рэгіёну для нашчадкаў. Нельга сказаць, што гэта проста важна, гэта вельмі і вельмі такая рэч, якую трэба захоўваць, якую трэба перадаваць таксама і іншым нашчадкам, народам, паказваць, што мы не бедныя на мову. Перакладаў новага запавету менавіта на гаворкі няшмат, але цяпер гэты сакральны тэкст ёсць і на палескім дыялекце. Першапачаткова так званую палескую біблію прэзентавалі ў сталіцы. Цяпер чарга дайшла і да Брэшчыны. Дзякуючы краўдфандынгу ў свет выйшла поўнае выданне. Тут новы запавет стаў называцца новым завітам і загаварыў на палескім дыялекце. Велізарную працу адолеў Фёдор Клімчук, які не дажыў некалькі месяцаў да прэзентацыі поўнага выдання, але тая спадчына, якую ён пакінуў, застанецца з народам на стагоддзі. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».